Сённяшняй літургіі мы з вами сканчваем наши рэкалекцыйныя разважанні. Хто з вас не чуў, пра што мы тут разважаем, то, напэўна, недзе там ёсць на сайце парафіі. Асноўная наша тэма нашых разважанняў, гэтых рэкалекцый великапостных, гэта што мала проста пачуць, што Бог ёсць добры і Бог любячы, што трэба навучыцца стаяць у веры. Про это разважаем уже 2 дні. И, правда, это не так просто стоять у веры, это связано с конкретным высилком, да, и с некой мужностью, которую мы повинны знайсці ў сабе. Ну и про это мы разважаем, як стоять у веры. И думаю, что многие из вас, чуючы гэтую тему, зразумелі, что эта тема датычыць духовной борьбы. Наивно думать, что у нас все просто само по себе будет отбываться в житті духовным. Нічога ніколі само по себе не отбывается. За сур'ёзныя рэчы трэба сур'ёзна стаять. И калі сур'ёзныя тэмы альбо сур'ёзныя праблемы, значыць, павінен быць адпаведна сур'ёзны высілак, каб выходзіць з гэтых праблемаў. Лёгка, просто так, ніколі нічога не даецца. Я думаю, хто чуў нашыя разважанні, то гэта ўжо зразумелі, што яны ў нейкай ступені датычаць духоўнай барацьбы. Аднойчы я пачуў такі вельмі цікавы нейкі вобраз, як прапаведнік сказаў такія словы, што калі табе здаецца, што па табе страляюць з усіх арматаў, то ведай, што сур'ёзнай зброі б'юць па сур'ёзным людзям. Вось это зноў жа тая самая логіка, да? Што калі справа датычыць сур'ёзных рэчаў, да, то таксама ідзе сур'ёзная барацьба, і лёгка яна не вырашаецца. І сёння, сканчваючы нашыя разважанні, ось, і дакранаючыся тэмы духоўнай барацьбы, хацеў бы з вами напрыканцы падзяліцца адным з такіх найважнейшых правілаў духоўнай барацьбы, з чаго ўсё пачынаецца. І гэтае правіла духоўнае больш-менш гучыць так. Што б з табой не адбывалася, нельга дазволіць д'яблу, каб ён уцягнуў цябе ў паніку. Вот якія праблемы нас не сустракалі, як бы нам страшна не было, як бы нас не ламала па розных прычынах, да, хваробы, ці духоўныя атакі, ці змагання з грахом, ці праблемы ў сям'і, ці праблемы грамадскія. Д'ябл будзе зацікаўлены, каб мы так павяліся на эмоцыі, каб у канцы канцоў мы спанікавалі. І тады, калі чалавек пачынае панікаваць, тады зрабіць амаль што немагчыма нічога. Можа, трэба звязваць, чакаць, пакуль успакоіцца, да. Аднойчы, калі я асабіста хварэў, некалькі гадоў назад, зімой это было, такой, складана прастуда нейкая прахадзіла, і я глядзеў сабе дакументальны фільм, HBO сняла, называется «Обледеневшая планета», про полюсы, паўночныя і паўднёвыя. І адзін вобраз мяне вельмі ўразіў. З гэтага фільма гэта як ваўкі палююць на бізонаў. Уяўляем, хто такія бізоны. Это огромныя быкі. І воўк з імі справіцца не можа. Тым больш, што бізоны ходзяць у статку, да, такой вялікай брыгадай. Вось. І там даследчыкі паказваюць, што робяць ваўкі. Яны пачынаюць бізонаў як бы лаяць, скаваць, і бізоны становяцца ў такое кольцо вялікае, да, і ваўкі не могуць іх пакусаць. І ваўкі это ведаюць, і яны робяць так, каб блізка да бізонаў не падбегчы. Яны так хуценька падбегаюць і хуценька ўцякаюць, да, падбегаюць і ўцякаюць. І такая атака трывае гадзінамі. І ў канцы канцоў адбываецца нешта вельмі цікавае. Гэтыя бізоны, такія здаровыя быкі, ім здаюць нервы. І ў адзін момент яны становяцца дурнымі. Яны трымаюць гадзінамі абарону, пасля, калі здаюць нервы, яны проста бягуць. Ваўкі далей гоняць іх, лаяць, і калі застаецца апошні бізон, самы слабы, тады ўся стая ваўкоў накідваецца на яго, і так вот ваўкі палююць. Я ў захапленні быў ад гэтага вобраза. Таму што я зразумеў, што так адбываецца духоўная барацьба. Праз розныя атакі, дробныя,
альбо большыя, альбо меншыя. Д'ябал усё робіць, каб нам здалі нервы, каб чалавек стаў панікаваць. І тады, калі мы становімся ў такімі вось дурнымі, як бізоны, калі ўжо ляцім, ні на што не глядзім, да, бо нас ужо ўзялі нервы, вось тады можна нас на кавалкі разарваць. І між іншым, таксама духоўная барацьба, яна таксама палягае ў тым, каб не дапусціць да таго, да, каб паддацца нашым такім эмоцыям, каб сапраўды аж так здалі нервы. Сёння, разважаючы ўвогуле тэму пальмовай нядзелі, паглядзіце, вельмі цікавы момант, гэта кантраст, который мы будзем бачыць на працягу Вялікага тыдня. Сёння мы чуем, як Езус уязджае ў Іерусалім, і яго вітаюць агромныя натоўпы людзей. Радуюцца, махаюць, спяваюць яму, але праз пару дзён нікога з гэтага натоўпу не будзе. Гэта вельмі цікавы кантраст. Да? І Христос, ён не звяртае ўвагу ні на гэтых натоўпаў асабліва, которые яго вітаюць. Ён, скажем так, не абальшчаецца. Ён ведае, што грош цана гэтым крыкам, да, што яны не шмат дадуць. Да, ён гэта ведае. Да. Ён не асоба гэта нават і цэніць, шчыра кажучы. Але тады, калі ён астанецца адзін, і ўсе ад яго адвернуцца, мы это ўжо пачуем у Вялікую пятніцу, і застанецца толькі пара блізкіх чалавек з ім, ён таксама як бы ў роспач не ўпадае. Ён проста робіць сваю працу. Проста робіць тую місію, которую павінен выканаць. Это вельмі цікавы вобраз, на который можна звярнуць увагу. Ён незалежны ад гэтых усіх перажыванняў людскіх, такіх чалавечых. Расчаравання, эўфорыі, ён проста выконвае сваю місію. Як бы яго міма гэтыя перажыванні, добрыя, дрэнныя, да, яны часовыя. Для Христа ёсць нешта важнейшае. Сказаў бы, это вельмі класны вобраз, который паказвае чалавека абсалютна цвярозага, который ведае, што робіць. Чалавека, Божага Сына, который ведае, што робіць, который з'яўляецца гаспадаром свайго жыцця, а не перажыванні людскія кіруюць ім. Это ён гаспадар свайго жыцця. Ну і думаю, што нам добра і трапна якраз таки атрымоўваецца, што мы гэты кантраст можам убачыць. Да. І сапраўды, як мы разважалі і ўчора, і пазаўчора, для таго, каб навучыцца стаяць у веры, трэба зрабіць усё магчымае, да, каб не нашыя перажыванні людскія, чалавечыя намі кіравалі, а каб мы былі гаспадарамі нашага жыцця духоўнага. Амен.